Будаўніцтва прафілакторыяў – гэта толькі 50% поспеху захаванасці маладніку. Усё астатняе – ветэрынарыя. Практычная частка семінара адбылася на базе прадпрыемства «Антонаўка Агра», дзе ўдзельнікі ўбачылі, як наладжана работа па ўтрыманні жывёлы. Сваім вопытам у гэтым кірунку таксама падзялілася прадпрыемства «Саўгаскамбінат Зара». У нас на каждой молочнотоварной ферме есть штат работников. Это ветврач, зоотехник-селекционер, ассимилятор, заведующий фермы. Самое главное – это планирование четкой работы и понимание, что нам надо делать. Наша работа построена на том, что ежемесячно составляется план, начиная от отела и заканчивая переводом уже в старшую группу. Все работники, заведующие, ветврачи, зоотехники, все знают, что надо делать. Адна з ключавых тэм – стварэнне ўсіх неабходных умоў для правядзення прафілактычных мерапрыемстваў, а таксама меры накіраваны на зніжэнне падзяжа буйной рагатай жывёлы. У Акцябрскага района, дзякуючы прафілактычным мерам, гэты паказчык удалося скараціць на 39%. Специалистами районной ветеринарной станции проводится вакцинация животных. Благодаря тому, что использование пусто занято, благодаря что рекомендуем всегда и тщательно обрабатываем клетки, домики своевременно, закрепление специалистов ветеринарной станции за каждой сельскохозяйственной организацией, за каждой фермой, которые несут персональную ответственность за недопущение падеж на данном сельскохозяйственной организации. На базе Жлобінскага района працуюць артапедычныя групы, якія створаны на базе раённай ветэрынарнай станцыі. Дадзеная група працуе каля 3 гадоў. Спецыялісты ў планавым парадку займаюцца абразаннем і лячэннем капытаў перад выпасам і зімова-стойлавым утрыманнем. Такую практыку плануюць укараніць і ў астатніх раёнах вобласці. Кроме ветеринарных мероприятий, конечно же, мы заостряем особое внимание на технологических приемах. Рационы кормления, как они сбалансированы. Условия содержания – это чистота, порядок, технология содержания сегодня нашего молодняка, наших теляток на молочно-товарных фермах и комплексах. Условия содержания их кормления – это также очень важная вещь, которая стоит в залоге здоровья и сохранности крупного рогатого скота. Тэхналагічная дысцыпліна і персанальная адказнасць кіраўнікоў павінны стаць асновай працы жывёлагадоўчай галіны. На гэта акцэнтаваў увагу міністр сельскай гаспадаркі і харчавання. Падобныя выязныя семінары плануюць правесці на тэрыторыі ўсёй краіны. Владислава Галабокіна, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель».